И таких у нас выходов раз, Два, три, два, четыре. четыре. Так, пойдем тогда сразу к третьему. Сёння пракуратура Гомельскага района накіравалася ў лагер «Казачная поляна». Асаблівая ўвага умовам пражывання, санітарным нормам і арганізацыі харчавання. Да пачатку летняга сезона на працягу года ў «Казачнай поляне» праводзілася маштабная падрыхтоўка. Абнавілі гульнявыя пляцоўкі, замянілі дзверы і сантэхніку. Першая летняя змена ў «Казачнай поляне» стартуе ўжо 10 чэрвеня. У выніку сённяшняй праверкі былі выяўлены парушэнні, якія тычацца прылеглай тэрыторыі лагера. Некалькі дрэў былі ў аварыйным стане. У адміністрацыі запэўніваюць, яны будуць ліквідаваныя да прыезду непаўналетніх. Пракуратура Гомельскага района працягне маніторынг дзіцячых аздараўленчых лагераў на працягу ўсяго летняга сезона. Адпраўляючы дзяцей на змену ў летні лагер, бацькі могуць быць спакойныя. Кантроль з боку праваахоўных органаў і ўсіх міжведамасных структур дапамагае гарантаваць іх бяспеку на высокім узроўні.